Шо вы, здароў? Ну. Так. Ну шо вы, галовы? Вось так трэба здароўцца. Здароў усім. Шо там, Андрэй, гук ёсць, уключыў. Машынскі, васап. Васап! Каталікі, ёкарный бабай. Шо вы, галовы? Барадагаловы, нормально. Фей, здароў, тутэйшы здароў. Я сам гляджу, што ў мяне ў самога на ладах гэтага самага у Twitch піша ці аўта quality ці аўта ці 1080p source. Вось так. Так што, на жаль, тутэйшы, табе прыйдзе, магчыма, толькі слухаць. Але можа быць, ты не галасуйце пакуль, я не захаваў. Я зноў, я ўсё забыў. Я ўсё забыў. Карацей, калькулятар зараз дастану я свой. Але ж тут дзеці, не доставай свой калькулятар. Так, 44 500 помножить на 0. Ну, па сутнасці, атрымліваецца, што мы ў наступны раз гуляем у Witchfire, хутчэй за ўсё. Потому что у Witchfire 35к. Вось так. 35 600. Так что Witchfire придется мне набываць, здаецца. Халера яго матка, каб. Зараз я ўсё абнаўлю, і вы ўсё ўбачыце. Так, 13 900. Chip Car Repair. Тысяча. Чё? У Foundation. На-на-на-на. Так, я ўсё абнавіў. Можаце паглядзець. Здароў, барада. І таблеткі забыў. Не, таблеткі сёння раніцай папіў. На дзіва, сёння на працы інтэрнэт якасны. Чувствуете, так гэта бывае. Ну, раз мы тут, то не піў. Так, вы ж это самое. З'яўляецеся толькі, калі я не п'ю таблеткі. Так і ёсць. Што значыць сітуацыя наступная? Зараз я яшчэ ў свіцер закіну information about стрымінгавы цэнтр. Мы будем. Я вельмі не смачна паабедаў. Я прыйшоў вам скардзіцца. Мне не падабаецца. Жонка набыла зноў нейкую каўбасу пячоначную. І яна не смачная. Так, дед Максим, ладзіць рэйд з гледачамі. Должно 20, 12 штук. Дзякуй табе вялікі, дед Максим, дай табе шчасце, здароўе, дзяцей багатых, жонку багатую. Каб калені не стралялі, спина не болела і трава на хутары, дальше вёсцы, значит, росла не так хутка, як хаці, каб яна росла так хутка, як табе трэба. Вось. Дзякуй, што не ліверка. Карацей, дык яна пячоначная, яна тыпу нейкага тут мясцовага прыватнага вырабу, і ўсе такая. І кожны раз я ем, яна мне не смачная. І нават сёння нават жонка ўсё ж таки пагадзілася, што сапраўды яна не супер. Кажу: «Да я ж давно, кажу, я давно вам казаў, яна не смачная. Чаго вы увесь час яе набываеце?» Ой, карацей, як ёсць, так і паеў. Лекс Флекс, вітаю, Лекса, вітаю. Ну, в прынцыпе, ўсё. Усім здароў яшчэ раз. І рэйдерам, і не рэйдерам. Я што хацеў? А, свіцер, я ж пайшоў у свіцер. Так что придется Witchfire куплять. Холера. Осуджаю. Ну, я хотел куплять, я и так збіраўся. Так, значит, Руди Буди, Муди Вуди. А куды спасылка хоць вядзе? У цябе зрабіў спасылку на Рудзі? Стрымы. Можа, трэба рабіць на Рудзі Translations лепш спасылку, каб адразу на Translations, правильно? А то што гэта такое? Не туды вядзе. Ось так. Цудоўна. Усё. Так, что там? Кожны раз я ем, а мне не смачна, а ты упарты. Ну, я як бы ну, разумееш, арганізм так, што, ну, чалавечы, вымушаны есці, а што рабіць? Liver — гэта ж пячонка. Ну так. Не, ну, але гэта не ліверка. Ліверка ёсць ліверка, а ёсць каўбаса, яна нібы з мясам, але з даданнем туды шмат вялікай колькасці пячонкі. Мне не вельмі. Я і ўвогуле пячонку неяк не супер. Ну, калі один раз подсунули говно замест каўбасы, то чалавек ахвяра. Калі пять разоў подсунули, то гаўнаед. Справядліва. Не, дык, ну так. А что тут гаварыць? Што далі, то і еў. І всё. Ніхто тут мяне ні ў што не ставіць. Хоць вам паскарджуся. Ну. Пашпарт, у яе мой пашпарт. А пакс гісторыя бясплатная, толькі плаціш за ШІ. Я не буду плаціць за ШІ. Я што, вам буду плаціць за гэтыя камплюктары? Ну так, у ліверцы там розныя субпрадукты, у тым ліку пячонка. Так, тым больш, што ліверка таксама бывае вельмі розныя. Лівераед. Грамар Назік, вітаю. Ну что, будем працягваць. Значит, мы гулялі за пулякаў, за мяшок. Ну, за мешка першага, здаецца. Ці мы за мешка, мы же, здаецца, старэйшы варыянт узялі. І мы там что? Мы там працягваем. І мы, значит, там было некалькі князёў. Вось, і гэтыя плямёны, значыцца, да што ты такі гучны? Палянне, гаплянне, лечычанне, мазавянне. Это я читаю. Куявянне, памаранне. Это я читаю все, что на карте написано. Да все, пясты, пясты, я зразумеў. Мы это уже читали. Не крычы на мяне, Мешко. Мешко, Мешко. А, можно пропустить. Значит, гэта мы за Мешка гуляем. У апошнім што было? Мы, значит, дамовіліся вось з гэтымі князюкасамі, казюкасамі. Значит, яны з намі. Шчыты. Мы можем яшчэ тры атрады зрабіць. Можем гэтых самых конных лучнікаў. Ну-ка давай. Значит, мы з гэтым тут было тры гэтых князя. Вось з адным мы дамовіліся, вось з гэтым, ён нам сваю вёску прапанаваў, але кажа, трэба вось гэтаму князю пад сраку надаваць. А тут, здаецца, яго сын жыве, гэтага таго, каму мы пад сраку павінны надаваць. Ну, такая вось сітуацыя. Так што будзем зараз даваць усім пад сраку. Добрага дня, спадарства, лордзе, здароў. Вось бач, ты ганяў гэтых онлайны МРПГ, а я тут у адзіночку буду ганяць палякаў. За палякаў буду ганяць палякаў. Як кажа моя маці, ліверка — гэта сіська, піська, хвост. Ну, в прынцыпе, праўда, так і ёсць. Што звалілася пры абвалцы жывёлы, всё, что звалілася на подлогу, падмятаецца, збіраецца ў кучу, і з гэтага робіцца ліверка. Що там? Свежая ливерка и свежий шэры хлеб у нас УБ, ён называется «Сойка фарштатская», моя павага. У, блин. Не, ну ливерка ливерцы рознь, разумееце, просто розныя бываюць. Есть говно такое, прям аж есть не магча, ёсць прям нібы на нейкую каўбасу нібыта нават цягне. А дзе? Я не зразумеў, дзе мои. А во, ёпта, глядзіце. Ну-ка, а можна яшчэ атрадзік які? Усё? А, мы можем яшчэ, ну, давайте шчыты зробім. Зноў пад сраку планера так і цягне бліжэй да адтулін. Ну, мы ж уже высветлілі, што гэта адзінае, на чым можа утрымацца ў неспакойны час гульнявая індустрыя, гэта гульні пра адтуліны. Всё, ну, тыпу, варыкаў я просто ніякіх больш не бачу. Так, распусціць, падняць шчыты, мяшок, поднять шчыты. А, можно просто уключить паходні, і мы тыпу далей будзем бачыць. Это тыпу фішка, а не, гэта, я думаю, гэта не мяшка фішка. А у мяшка ёсць якая, у мешка, вядома, я ведаю, што мешка. У мяшка ёсць які-небудзь спец, моцныя удары толькі ў баі. Павялічвае пашкоджанне ў бліжнім баі, а і атака ў бліжнім баі таксама павялічваецца. Окей. Так, што у нас там? Накидываюць. На что накидываете, товарищи? На Пакс Гісторыя. Усё, вы не супакоіцеся ніяк. Глянь Steam, калі ласка, залятаю кабіну. Заходжу. І што? Нічога не маю. Пакуль нічога не маю, не бачу нічога. Не марнуй рудзінкі. Усё роўна ж Вічфайр пераможа. Хутчэй за ўсё. Калі, ну, можна адбіраць у Вічфайра, канешне, пункты. Карацей, ніхто сёння галасаваць не будзе. Ну, по фактах. По фактах. Чакайце, у мяне там. Так, YouTube, нагадываю, што стрым ідзе адразу на дзве платформы, так што я, калі з YouTube прыходзіць паведамленне, чытаю для ўсіх. YouTube, Тони Шпон. Это сярэднявечная Company of Heroes. Я шчыра не гуляў Company of Heroes, але хутчэй за ўсё, ну, ўжо параўноўвалі з гэтай гульнёй, так што, напэўна, гэта Company of Heroes, толькі сярэдневяковая. Так, нешта тыпу таго. Я для скам-машыны. Тутэйшы, але ж скам-машына толькі вяртае змаруджаная. То бок, калі не марудзіць, то ты як бы, ну, карацей, окей. Гэта як пажадаеце. Так, вось яшчэ шчыты. Просто мінулы раз нам далі пасрацца. Я пайшоў да гэтага князя, і нешта нам там насувалі. Я такі: «Окей. Зараз тады будзем пазбіраем большую банду і пойдзем наваляем ім усім». Патраціў 2, каверне 500. Во! Тыпу, тутэйшага любяць букмекеры, розныя там эти казіна, латарэі. У Рудзі свой сорт ладоману. Так, чыста лудзікі, рудзікі ёсць асобныя. Так, все, чакаем апошніх шчытаносцаў і пойдзем валяць усіх, пасрацца даваць. Нага чэшацца. Адбыўся стонкс. Ну все, не это самое, не ганіце на тутэйшага. Ён гуляе, як умее. Ведаеце, это стары анекдот про наркота, які стаяў у метро, закідываў значит, монетки ў этой у не банкомат, а так, что прадае жетоны, і, значит, закидывае, ему жетон вываливается, он закидывае, вываливается, он так долго робіць, і мужик нешта падыходзіць, кажа: «Что ты робіш, адыдзіся». Он кажа: «Адчапіся, не бачыш, я гуляю, мне шанцуе», і ўсё. Так что тут такие же. Тыпу, мы просто хочам удзельнічаць у скам-машыне, і ўсё. Адчапіцеся. Значит так, тут есть вежа, я памятаю. І вось, мы можам пайсці, пакуль даць пасрацы тым, хто наверсе. Правильно? А чаго яны? Дапамагчы няпелцы, але мы не будзем ім дапамагаць, таму што нам же трэба яго заваліць. Пагналі. Калі штосьці чэшацца, пачашы. Старажытная кітайская прыказка. Ну вось. У арыгінале быў разменны апарат савецкі, здаецца, анекдоты на Арбаце, алдовы відос. А, ну можа быць. Можа так, можа, ён разменьваў. Не, нешта такое, так, это, напэўна, нават адтуль анекдот. Гэтага, лысы, там расказваў іх. Ну, погнали кому-нибудь насуем. Так вот зразумелі, што Рудзі не умее расказваць анекдоты. Увогуле нічога не умее, ты Рудзі. Так. Такія вось у мяне. А можна як вылучыць раз? А як мне вылучыць аднаго? Ага. І што, вы страляць будете ці не? А, ну. Ж трэба атакаваць. Як, блядь, а чаму вы не атакуеце-то? Я нічога не зразумеў. Блядь, не хоча. Типу, окей, вяртаемся тады назад. Карацей, у чым нюанс? Як бы гульня прадугледжвае, што некалькі варыянтаў праходжання, і мы можам нібы з імі дамовіцца. Але мы ўжо пачалі біцца з тымі, хто на поўдні, і я думаў, што тыя, хто мне здавалася, што тыя, хто на поўначы, яны таксама далучаліся да бойкі. Я думаю, што яны, ну, ўжо ў стане барацьбы з намі, але яны чамусьці яшчэ не. Ну, хрен з імі. Што было? Зялёны саюзнік, да я ж зразумеў. Гуляем за паляка, які гаворыць па-ангельску. Ну, уже ты уже это самое, таксама уже не чапляйся. Ён полиглот просто. Грета Туборг. Нормально. О, гэта зноў зялёная, глядзі. Некая дзіўная ситуация адбываецца. Давайте им посраться надаем. Мы такие: ура, бля, давай. Не, давай. Так, конников мы покинем. Отряд конников. Ён кажа, знайсці яго можна. Я не буду шукаць, я хочу вам даць па арэхах. Давай паспрабуем. Ну во, трэба зараз іх. Это хай б'юцца. Ну, куліцца, як, глядзі ты. Трэба один отряд. А, трэба было вось сюды, каб вежу падпалілі. Потому что конікі, я памятаю, што яны моцна. О, а, вось чаго, я зразумеў, чаму мы мінулы раз насувалі. На нормально насувалі ў мінулы раз, потому что прыбегла эта дапамога. Нічого страшного, мы зараз з першай спробы не атрымаецца, хай яны там папаміраюць. Галоўнае, мешка каб збег. Зараз ты вежу разнесці. Все. А цяпер алга. Тыпу ж, як там, казахі не бегуць назад, яны, у іх есть толькі наперад, развярнуцца і крычаць «алга». Погнали. Цікаем. Зараз мы тут хуценька адновімся. Там у нас хуценька зробяцца два атрады. Давай, бяжы ты ўжо, не? Один застаўся. Один мяшок і один шчытавік. Все, больш нікого няма. Так гэта ж нейкі Mount and Blade курыльшчыка. Ну, нібы, але, ну, тут нават можна, вось, глядзі, тыпу, можна набліжаць і глядзець на бойкі, але нельга як бы удзельнічаць у гэтых бойках, ж прама ж біцца. Наколькі я памятаю, Mount and Blade менавіта так, потому что я вось чамусьці за свой час да Mount and Blade так і не дабраўся. Шмат стратэгій перагуляў, ось Mount and Blade, яно ўвесь час мне вось то самае мазоліць мне вока, я яго бачу, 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 бачу. Калі-небудзь я, магчыма, да яго дабяруся. Так, давайте-ка мы, значит, адновім отряд. Для этого нам трэба нам вярнуцца на базу. О, ёпта, у нас тут целый отряд зноў шчытавікоў. Это что, ты не добеглі? Дабярыся, ну то каштуе. Ну, я вось это самое. Я яго пакіну на той выпадак, калі ўжо не будзе прям нікага выбару, што гуляць, можа, які перыяд будзе, што пагуляю ва ўсё, што хацеў, і тады абавязкова. Потому что апошнім часам і так шмат было нешта і стратэгій гістарычных, адна это Еўропа Універсаліс 5, як успомню. Так, значится, давайте обновляемся. Натискаем «Обновить отряды». Дэн Піт, вітаю. Не саюзнікі яны нам больш пасля таго, як фестываль «Мост» скасавалі, что я такой не то самое. А мне больш Хоуп Райдер падабаецца з піва або грухна. А лідская, лідская самое топовое беларускае піва. Дзіва дзіўна, за 20 хвілін струмені ні разу не пачулі англасаксы. Дык іх і няма тут пакуль. Ха-ха, будзе хутка табе і англасаксы, і індаеўрапейцы. Калі відос по Факторыа, дарэчы, ўжо ў працэсе. Я дапрайшоў учора, і ўсё. Я думаю, што за гэты тыдзень павінен яго зрабіць. Я, ну, спадзяюсь, у мяне атрымаецца. Так что там, ёсць якія гатовыя? Ну, чого вы там тусуеце? Давайте яшчэ зрабіць. Усё. Мне здаецца, што недзе яшчэ нейкі атрад схаваны. Базару, таму што нешта ў мяне нібы іх мала. 2, 4, 5. А, 2 прыйдзе, 7 усяго. Всё правильно, всё ёсць. А нешта на YouTube паклалася по факторы, не? Паклалася? Что паклалася? Захавалася ў сэнсе? Ну так YouTube же захоўваецца з трансляцыяй, там ён захаваўся, напэўна, там. Апалончык, вітаю. А нешта все гештальты зачынены. Так, ну галоўнае, я зарабіў тое, што я планаваў, што ў мяне ўсё будзе створана з дапамогай аўтаматаў. Стрым, ну этот стрымы, тое, што ты бачыш у YouTube, ты бачыш на Рудзі, напэўна, ты ж мяне не блытай. На Рудзі стрымы. Там факторы, есть факторы, дзе ты, дзе на завод. Луна Абус, Абис, Абус, Эйбус там есть, як он там правильно читается. Так, усё, у нас усе тут такая. Можна, давайте з чалавекам усіх палепшым. Можа быць, не трэба было гэта грабіць, але я ўжо зрабіў. Погнали. Зараз кому-нибудь, я спадзяюсь, кому-нибудь мы зараз настраляем. Нешта у нас з ежай бяда. Трэба ўжо каго-нибудь бы было няблага і захапіць. А гэтыя нам ужо ворагі ці не? Не ведаеце? Можем на іх напасці спачатку, у іх там ежа ёсць. Ну, таксама вежа, блин. Не, давайте паспрабуем ўсё ж таки. Калі не атрымаецца, тады ўжо будзем усё по-іншаму рабіць. Можна было яшчэ сюды пахадзіць, можа, недзе яшчэ ежа тут ляжыць, потому что у мяне ежа скончваецца, паказвае. Пакс гісторыя амаль што еўропка. Ну уже не выдумляй. Амаль што еўропка, толькі еўропка. Асабліва пятая у. Нагуляліся мы ў пятую ўжо. Так. Значит, о, ёпта, назад. Назад, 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 назад. Шчыты. Поднять шчыты! Ну, не, па шчыты, конечно, падымаць не трэба, але зараз мне это самое. О, ідуць. Раз мы их. Давай, давай. Ну, стреляй. А чё гэта не стреляли? О. Стрельба по своих. Вот это я не люблю вот это. Давайте назад. Лудаманскі аб'юз. Ціртхі, вітаю. Ідзіце на працу, гультай. Бачыце, вежы захопліваюць. Ну, погнали. Такі же гультай, адны гультаі тут. Ну что, погнали? Погнали, бля. Так, куды, блин, назад. Карацей, гэта сюды. Можна аббегчы. Дайте, стреляйте там уже, ёкарный бабай. Стрельба по своих. Да вы далей стреляйте, ну, по тых, якія далей стаяць. Мишенями нормально насовывают, слышите? А во, ежа скончылася. Зараз нам, оказывается, насуюць. Трэба было, бачыце, нам паказваюць, што трэба было да гэтых ісці захапляць. Ну і шо? А в принципе, это и не так их там и шмат. А, зразумеў, Рудзі, не давай гульні з мікраменеджментом. Чаму? Нормально, зараз мы іх насуём им там. Ты вообще стралялі бы, увогуле было б огонь. Гэтыя могуць прабіцца сюды? Праб'юцца на ці не? А, могуць. Ву, ёпты, глядзіце. Так можна было, прабеглі праз іх. І прям прабеглі, пазносілі. Ці мне здалося? Назад. Так, куды? Бля, яны типу уже у бітву так улезлі. Блин, зараз пасякуць іх, мне моих этих. А их же тут же нельга так просто выцягнуць, толькі адступаць калі. З тылу зайдзі і страляй. Дык там вежа таксама стаіць. А з гэтай вежы, вось з гэтай, яны мне парастраляюць усіх маіх коннікаў. Так, вітаны, здароў. Зноў нейкі цікавы сеттынг, прыемны графоні, але з казуальным тактик. Тактика тут вельмі казуальная. Всё, хай паліць. Яны будуць за 3 гадзіны аднаго гэнага чэмбрыка біць. Ну, что то так? Ну, глядзіце, якая парнаграфічны этюд. О, глядзі. А, ўсё. Рабуй, палі! О, палі, да, козла. Блять, яшчэ одна вежа. Так, трэба падпаліць. Можа хто-небудзь схадзіць і падпаліць эту вежу клятую? Конечно, вось гэта кіраванне, што калі яны ўжо ўключыліся ў бойку і нічога з гэтым ты не можаш зрабіць, гэта, конечно, ну, такое сабе. Ну, яно нібы гістарычнае, што сапраўды. Ну, мяне зараз прастральваюць усё тут. Ой, бля. Ладно, зараз пачнем яшчэ раз. Абы сіза, щоб був машина, там брама моя яка є. Там можна, так там такая же вежа стаіць. Вось, бачылі, парастрэльвалі ўсё мне. Але за ВКЛ по выходным с кубком гоняю. Ну, чым бы апошні самурай чисто. Ну, давайте апошняе там, дзе там аўтазахаванне нахуй нейкае. Пачакай, а дзе? Можна не назад? Это что, повтор? До начала, не, на начала главы гэта ты адчапіся, конечно. Так, значыць, ситуация наступная. Ситуация наступная. Пойдем верхом. Потому что это некая порнография. І лукары гэтыя порнографічныя. Ну, хаця лукары, можна іх выкарыстоўваць, каб атрады выцягваць. Ну, гэта як бы логіка ёсць. Мешка памёр, памёр. Гэта гульня нагадвае пратэрыанцаў або, ну, як я, любая гістарычная гульня нагадвае любую іншую гістарычную гульню, стратэгію. Это, в принципе, это база. Ну что, я яшчэ один отряд могу зрабіць. Давайте коннікаў. Будем карыстацца коннікамі. Так, усё, я не маю тут нейкі. О, зноў, глядзіце, я ж памятаю, што нейкі атрад у мяне тут быў прыхаваны. Клятыя палякі з англасаксамі разам. Так, зараз мы пойдзем паспрабуем зверху. Таму што тут ужо не атрымаецца ўзяць усіх разам і ісці адной каткай. Тут патрэбна падзяляць атрады па тыпу на контр 1, контр 2 і хутка пераключацца паміж рознымі тыпамі войску. Спачатку апрацоўваюць лучнікамі, потым шчытавікамі ў розных фармацыях. Ну, я ўжо зразумеў, бачыш, калі было навучанне, так, мы ж пра гэта і гаварылі, што калі было навучанне, ну, ты просто, ну, тут гэтага не трэба было. Ты просто усіх збіраеш у одну кучу і ідзеш мантоліць хары. Ось, а зараз, конечно, паказваеш, што прыйдзецца крышачку нешта з гэтым усім рабіць. Пагналі. І зараз вось гэты толькі трэба атрад аднавіць, що ён крыху пагрызены. Тактика, ёпта. О, осуждаем. Нам гэтай вашай тактыкі не трэба. Прыйдзецца ісці вось праз гэта месца, хутчэй за ўсё. Так, Б і С. Тут есть млын. Можна захапіць, а можна дыпламатыя. Пайшлі пагаворым. А чаму не? Правильно? Так, отряд обновить. Все, обновился. О, железо лежало, я не видел. А тутэйшы там усё пакс гісторыя сваю это рэкламуе. Трэба святла ўключыць. Значит так. Ситуация наступная. Можем паспрабаваць даць ему лыж. Гэты варыянт вельмі неблагі. Так, але тут не абысці з бакоў. Тут недзе вось гэты мешка б'ец. Не мешка ў этой, тут пядзелка, пчэлка, пчолка, нехта такі. Мы з паладзінам абгрунтоўваем яе. Ну, вы абгрунтоўваеце, конечно. Я не понял, чаму ўсё яшчэ не Witchfire? Гомзік, ну а ты нагаласаваў? Вось ты галасаваў, каб Witchfire гуляўся. Вось сёння хутчэй за ўсё будзем гуляць у Witchfire. Учора была прынята чарговая папраўка ў канстытуцыю. Witchfire патрэбны тры перамогі. Канкрэтна пад Witchfire свае правілы. Як і пад Revolt. Так, давайте глядзець, што будзем рабіць. Спачатку дашлем, ведаеце каго? Парламентарыя, во, сходзіць мяшок. Паглядзіце, вы паглядзіць, што там па абстаноўцы. У сэнсе, вы уже гуляеце не ў Witchfire? Знайсці непелку на кургане. Але мы не будем шукаць непелку на кургане. Мы будем что? Правильно. Бить их. Значит, заводим. Погнали. Значит, один отряд адразу будзе паліць вежы. Так, там есть лукары. Зараз мы падрыхтуемся. Так, это і сюды. Гэта вы будете лука рабіць. Гэта будет сустракаць. Чакайце. Так, это жонка скардзілася, кляшча на сабе злавіла. Так. Коні, коні, людзі. Змяшалася ўсё. Людзі, коні. Ўжо стопудняк, не, ну не стопудняк. Калі зараз Witchfire пазабіраюць балы, то будзе менш 30к, то не будзем гуляць. Шчыты падымі ад вышак. О. Але гэта так у бліжнім баі пагоршыць. Не, нам такое не падыходзіць. Значыцца, ідзі сюды один отряд. Гэтыя разбяруцца. Так. Так. Ты ззаду улепіць. А гэты... Карацей, галоўнае тут зараз параздаваць каманды. Итак, если планер не изменит правила, я могу. Дырэктывы. Ведаеце, я могу выписывать дырэктывы по змене ситуации. Значит, мы зрабілі пастку. Зараз мяшок ідзе. І ладзіць верхал. А чаму у мяне... З гэтым можна палепшыць браню. І ўсё. Так, гэтыя будуць гэтых вырубаць. Так. А, там же ж яшчэ вось гэта яшчэ вежу. Небяспека. Яе бы таксама было б адразу падпаліць. Ну, гэтыя можа справіцца. А, гэты будуць з гэтымі біцца, гэты могуць адразу вежу паліць. Правильно? Так же лепш. Дапамагчы няпелцы. Да не будзем мы нікому дапамагаць. Хай яны там хоць пазабіваюць адно аднаго. Ну, давайте паспрабуем. Ну, что? Что тут адбываецца? А чаму яны не атакуюць? О, ёпта, я зразумеў, нешта яны адразу не атакавалі. Так, это, конечно, было бы з гэтым трэба разобраться. А, ну все, в принципе. Ну-ка. Вы будете палить мне вежу ці не? Козлобандиты. О! Залятаюць гэтыя хлопцы. О! Ёпта! Это я называю своеча. Вот это правильно расставленные прыярытэты. Тактыка, стратэгія. У нас быў план, і мы яго прытрымліваліся. І ўсё. Enemy Fire адбыўся. Вы бачылі, гэта была легендарная бой. Бля, яны мне зараз заб'юць мяшок мой. Это была легендарная бойка. Так, это отряд з двух чэбзікаў, я думаю, что можно пакуль пакінуць, а то. Опа, і ўсё. Все. А, калі будзе менш 30 калі, усё адно. Блять, там яшчэ нехта намаляваўся, глядзіце на іх. А, дык мы захапілі ці? А, пэўна, трэба вежы дапаліць, так? Напэўна, ці як там, ці дагарэць, каб яны, ці што? Разбурыць яшчэ астатнюю пабудову трэба. Казармы, а, і тыя трэба разбурыць. А, калі будзе менш за 30к, але ўсё адно яна застанецца на першым месцы, то будзе тры перамогі. Ну так, то бок яна не вылеце, она просто будзе тры перамогі і ўсё. І списание і плынярскую эту самую камісію не забываем. Все правильно. Мешка там і баб, і дзяцей паваразаў. Ну паскуда 100-адсоткавая. Я адчуваю, што, як гэта анекдоце, Ганс, мы што, злодзеі? Нешта мы не за тых гуляем. Слушайте, нешта лезуць і лезуць. Можа, уже харе ўжо, не? Потому что я казармы-то я нешта не падпаліў. Нешта. Давай-ка ты по казармах уже будешь стрелять. Ну давайте уже спалим уже это стрельбище, потому что яны нешта лезуць і лезуць. Я нешта такія: вау, вау, якія класныя, глядзіце, усіх забіў. А это самое, казармы не разобраўся с казармами. Ну, потому что гэты зараз могуць нам тут і намантуліць, насамрэч. Роў з крокодилами, вітаю. Так, это отряд у мяне зараз можа і. О, все, можна, напэўна, кідаць, правильно? Ён уже дагарыць сам. Отряд атакаваны, зараз мы дапаможам і. О, адразу так ззаду таку. У абцугі ўзялі і ўсё. З дзвюх бакоў. Раз нас подпалим. Нешта Акакі другі стрым няма. Ён, конечно, пашкодзіць любіць, але, магчыма, нешта здарылася. Чалавек працуе ў дзень. Ён не можа хадзіць у дзень на стрымы. То вы ж усе это гультаі, ніхто не робіць нічога. О, цудоўна, мы павялічылі ўзровень тэхналогій. А яшчэ ў нас цяпер ёсць абарончыя вежы. Глядзіце, у млына ёсць стрэльбішча і святое месца. Цяпер мы можам наймаць лучнікаў і прасіць дапамогу багоў. О, без дапамогі багоў, рабяты, нічога не будзе. Зараз будзем даваць па трусах усім. В сэнсе, зноў прайграў. Паслухайце, саюзнікі германцаў ужо ідуць сюды. Так, мы павінны быць гатовы адбіць іх напад. Які, блядь, напад? Якія саюзнікі немцаў? Я думаў, што мне толькі гэтых трэба пабіць. Так, добра, давайте збіраемся ў кучку. Аднаўляем армію. Я ўжо зразумеў, гэта гульня гуляецца. Я ўжо разумны. Заўважная. О, ворагі ідуць. Ворагі ідуць. А гэта што? Гэта нам трэба захапіць? А куды і куды ён пойдзе? І куды мне, дзе мне іх сустракаць яго трэба? Так, а цяпер і гэта ўсё трэба, націскаем. Лучнікі звычайныя нам трэба. І шчыты нам трэба. Всё, так? Так, яны пайшлі, тут трэба ісці іх сустракаць, нічого не будзе. Малая ферма захоплена, я тебе зараз дам захопленую. Оп, глядзі, я табе дам. Идите по трусах ему надавайте, да козлам этим майонезовым. Ну-ка, и вы стрелять. Это пакуль добягуць. Индоевропейцы. Ой, стрельба по своих. Давайте-ка, ребята, назад. Назад. Ха-ха. Так, от наших ничего не застанется. У, блин, ничто их там. Наступ, ёпте. Усім паляпшаем наступ. Ну, калі б мы адразу тут стаялі, можа, яно было б лягчэй, але ж ну што рабіць? Ну, няма ніякага сэнсу ад стралкоў, няма ніякага сэнсу, тому што ну ты просто па сваіх страляеш, і ўсё на гэтым. Так, усе атрады. Трэба нейкія ладзіць абаронныя рэдуты. Я на працы адзін з трох, ну во. Ну, хоть тутэйшы за ўсіх адбівай. Вежы будуй, даспехі пракачвай. Во, пачынаецца. Вежы будаваць яшчэ трэба. А гэта што? Ну, не для ўсіх. О! Гэта нам трэба. І колькі каштуе? 100 дрэва? Ну, дык. Куды ён набудаваў? Аўтаматычна? О! Папаўняем атрад. Это быў апошні, але трэба рыхтавацца да новых атак. Это абавязкова. О! Так што нам трэба будзе цяпер тут нейкі у вежы кагосьці трэба саджаць ці там там уже ёсць, я уже бачу. Там уже намаляваўся нейкі Андрэй сядзіць. А, вось там вежа, яны адтуль могуць прыйсці. Ну, не, один, ну, я бы хацеў, напрыклад, тут 50 веж паставіць. Чаму мне нельга? Ты ўсе казуальшчына гэта. Так, что у нас? Класс технологий. Таваляпі. Чакай, гэта у нас. Это. Я уже забыл. Ну так, выправить усіх крестьян працаваць. На то яны і сяляне. Так, а у напарнік отпуск пайшоў, а слесар, які знае, працуе, учора добра адпачыў. Ну, во, вось табе і працаўнікі. Тутэйшы, табе трэба таксама добра ўжо пачаць адпачываць. А то што гэта такое? Я думаю, планяр скасаваў гэтае правіла. Унізе написано пад плынню. Якое правіла? Зараз 4. Так, 4 трэба, а не 3. Удумалі мне. Ну мы так ніколі, я уже Афеліан пачаў пампаваць. Я яго ніякая не перамагла, але паглядзець хочацца. Яшчэ Луну Абус, не ведаю, будзем дапраходзіць ці не. Так, што у нас ёсць? 6. Нам трэба далей будаваць нешта. Дамы трэба будаваць. Тут на ўсё это трэба дрэва. Трэба дамы. Ну, тут трэба, напэўна, нейкі адзін атрад, я не ведаю, ці ёсць сэнс лукараў тут трымаць на базе. Сэнс увогуле ад гэтых лукараў. Ну, все равно па сваіх страляюць. Кажа, паляпшаць трэба. Што? Жалеза трэба. А, нормально. Это мы паляпшаем броню. Хуткасць ад гэтага паменшыцца, конечно. Ось узровень. Гэта можна абарону палепшыць. Гэты атрад будзе тут тусавацца. З лукарамі яны будуць, значит, бараніць нас. На плоце таксама шмат чаго напісана, но пачынаецца. У нас. Ну, што напісана пяром, то не вырабіць, вы ведаеце. Яны гніюць, то плот, а то канстытуцыя. Яны гніюць, калі праз іх ідуць варожыя войскі. А, гінуць, не гніюць. На мапе бачна, ці рэсурсы здабываюцца. Ну-ка. Ну нешта ж робіць, адзін гультай вось стаіць. О, мы можам зарабіць яшчэ 8, ой, яшчэ 2. Шчытоў у нас і так. Колькі у нас шчытоў? Давайте яшчэ один шчыт зробім. Это что, склад? Ага. Это что? Дом. А, студня. Святое место. Это нейкія перавагі дае. Ага. Вежа. Где тут вежу можно поставить? Тут? Нахрена мне тут вежа? Трэба святое месца, пагаварыць з Мыславам можна. Добра, давайте мы пакінем пакуль тут не. А вось гэтыя пойдуць. Думаю, что конная гэта паліцыя хай пакуль тут пастаіць. Но все равно хутка могуць дабегчы куды трэба. Пошли пагаворым з гэтым Мыславам. Што ён там базарыць? Не, мне падабаецца як бы тэхналогія того, што жанчыны працуюць, а мужики лайдачаць. Вось гэты два стаяць просто. Гэты на дудзе грае, а той сядзіць. Клас, ну топ. Я лічу гэта, ну як бы, ну это мара, не жыццё, а мара. Жыццё гэта не стазіс, гэта працэс, вось правильно, Машнінскі, дынамічны. Калі без мікраменеджмента, то лукары не патрэбны. Ну так, лукары некія гаўнякі. Мне, ну, умоўна пару разоў стрэліць, а потым ад іх сэнсу не вельмі шмат. YouTube. Эмперор Клаудиус. Мне здаецца, яны натхняліся Battle for the Middle Earth у гэтай гульні. Здароў, здароў. Магчыма. Ну, яна такая больш казуальная, она больш ідзе ўпор ну, на паведамленне, на гісторыю, на нейкія падзеі, чым на сапраўдны там стратэгія, прям стратэгія. Давайте пагаворым. Здарова, галава. Вы не з воінаў Няпелкі. Так, вы што, служыце Стрыбору? Не, я нікому не служу. Я Мешка, палянскі князь. А, я чуў, чуў. Знакаміты Мешка. Неважно, гэта дэбільная спрэчка са Стрыборам скончыцца тут і зараз. Раскажы, што адбываецца. Гэты сапляк кажа кепска пра маю мамку, пра нашу веру. Ён аскварняе святыні. Гэта зрабіў не Стрыбор. Я знайшоў ідалішча Сварожыча, гэта праца іншых. Увы, але ж гэта не вызваляе Стрыбора ад яго віны. Я возьму яго крапасці, заб'ю яго. Я табе гэтага не дазволю. Сяброўства з табой было вялікай памылкай, цяпер я цябе заб'ю. Ах ты ж жаба. Ах ты козёл майонезавы. Я табе зараз дам. Давайте захопім нам трэба вось гэта захапіць ці не? І святое месца. Ці сходзім туды? Так, мне трэба тады яшчэ, атрымліваецца. А, можам палепшыць. Давайте зробім адзін атрад, а потым паляпшэнне. Уа-ра-ра-ра-ба! Крычыць там нехта. Так, пачынаецца першы адзін раз перамог у скам машыне і пачаў бараніць законы плынярскія. Не дорага каштуе ваш голас. Вось так. Што за перакіданне сваіх грахоў? Гэта ты на канстытуцыю гоніш. Перабуўся, глядзі на яго. Бунт! Все правильно. Погнали. Факинг макакинг. Ага. Гаси. Мы учора выявілі, што ў гэтай канстытуцыі не ўсё запісана. Палова закону трымаецца ў галаве планяра. Дык і база, аснова. Дык я як чалавек, які это, ну, все нормально. Все под контролем. А ён таблеткі п'е, каб не забываць правілы. Там не законы, там тлумачэнні тым, хто не разбіраецца, я бы нават так сказал. Ну. Ды будуць яны паміраць ці не? О, адбыўся левел-уп, наступ. Валі аўно, я цяжу. Ну дык вось і атрымліваецца, што гэта туалетная паперка. Не, Яна працуе, таму што ніводнае правіла адсюль яшчэ не это самое. Усё, што правілы там запісаны, яны ўсе працуюць. Разумееш? Там няма такого, што вось это працуе, гэта не працуе. Там усё працуе. А юніты там крычаць, это з Ютуба, курва. Не, не крычаць, это англійская лакалізацыя. Можна паглядзець, як яны тут. А, жабаба! Жабаба крычаць. Акакі, вітаю. Вы сёння пісалі, што ты некуды знік, і хваляваліся. Всё, погнали. Але ж не ўсе. Не, так запісаць я запишу, я просто, руки яшчэ не дайшлі. Всё будзе. Усё Тым больш мы ж яшчэ не мы же іх абмяркоўваем. То бок закон праходзіць, правіла праходзіць некалькі этапаў чтенняў, разумееце, нам жа ж яшчэ трэба абмеркаваць туды-сюды. То бок як вось мы учора абмяркоўвалі наконт вылучэння гульняў са спіса на галасаванне і дадаванне. Трэба ж абмеркаваць, зацвердзіць, і калі мы зразумеем, што ён прайшло праверкі, усе юрысдыкцыі, трэба праверыць на тое, каб закон не супярэчыў іншым законам, разумею, не супярэчыў самой канстытуцыі. Это ж цэлы працэс не аднаго дня. Так, мы святое месца захапілі ці не? Я не зразумеў. Мы що, просто пабегалі просто вакол гэтага ідалішча? Страцілі атмасферу. Трэба, каб немцы па-нямецку, палякі па-польску. А, ну, можа быць, так і трэба было, конечно. Але там, я думаю, що у часы Мешка там польская мова была далёка не такой польскай. Ну, в сэнсе, курва, слова там магло яшчэ і не быць нават. Каб па барах хадзіць, яшчэ і працаваць трэба ў дзень. Ой, я разумею, как это. Так это ёсць мінус. Есть, как кажуць, мінусы прысутнічаюць. Ну что, пошли, короче, кому-нибудь дадим по орехах, правильно? Дадим кому-нибудь по орехах. Тут трэба покинуть. Да, лучники это беспонтовые. Не, лучников мы возьмем с собой. А тут лепш покинем шчыты і коней возьмем с собой. Паспрабуем мяшок гэты мы выбіць. Правильно? Правильно. Значит, у нас есть. А чаму у нас ежа пайшла мінусам? У нас же шмат ежы. А можна як-небудзь у ежу іх пусціць, не? Святое месца, вежа. Не, вежа мне тут не трэба. Можна поставить. О, давайте поставим студню для того, каб можна было тушить пожары, калі што. Нам бы атрад подлячыць насамрэч. Ай, ладно, хрен з ім. Давайте мы захаваемся. Чэкні Steam. Так, пайшоў глядзець. Андрей! Андрей, вось Андрей добры чалавек. Усё, што казаў дагэтуль пра Андрэяў, гэта ўсё няпраўда. Андрей добрыя людзі. Вось Андрей, да, дзякуйте за падарунак, за Witchfire. Нарэшце, вось будзе заўтра, хоць не так, а завтра што у нас, серада? Завтра можа і не будзе. Завтра ж я, напэўна, той самы дзень, калі меня жонка працуе, у мяне нічого, ніякіх стрымоў. Так што, можа быць, у чацвер. Наадварот, гэта моц не удзельнічаць у скаме. Ах вы! Я вас усіх выведу на чыстую ваду. Андрей, дай табе Бог здароўя, шчасця, дзяцей багатых, жонку багатую. Вось усё самае-самае найлепшае. Ну, потому что, ну, это вот такое я паважаю. Вот это нормально. А то писать гадости про нашу конституцию может кожны. Гульнявую. Кожны можа гадости писать. А вось не писать гадости можа не кожны. Блядь, куды ты полез? Вы там биться будете, тем будем стоять. Вот, бляди. Ну, погнали уже, что уже. Так, это сюда. Луки, луки. Давай, давай, мяшок. Опа. Погнали, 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 погнали. Допомагаем. А я ж не захаваўся, блин. Ну хай туды страляюць. Яны, можа, ёсць сэнс по сваіх страляць. Да ёкарный бабай. Аббягайце, будете праз плот страляць по этих самых. Па вежах. Ну-ка, ідзіце сюды. А, толькі адтуль? Так вы не хочаце страляць, значыць, так? Так, я думаю, што яны нам зараз насуюць. Ёсць такое ў мяне подозрение. Вельмі на тое падобна. А мы ж так прабегчы не зможам, вось так мимо іх. Яны ўлезуць усё роўно ў бойку, так? Хрен з ім, давайте назад. Усе назад. Будем аднаўляцца. Ну, вежу мы знеслі. Это что такое? А, это наша вёска. А, з тым нейкую праверку ладзіў, таму нешта тармазіў. А, всё, я зразумеў. Так, Борис Геннадьевич, вітаю. Як Чипкар Рэпер раней за зомбі-армію ў галасаванні трапіла? А яны тут выдалялі, дадавалі гульню. У іх тут была вайна. Так что нормально. Так, ежа у нас, дарэчы, ў плюс пайшла. Гэта мы паважаем. Калі што, я думаю, што было бы няблага адбіць якую-небудзь, каб прыйшлі яшчэ раз немцы, і мы бы іх адбілі. Адбілі. Адбілі, напэўна, всё ж таки. І я бы іх узяў з сабой на атаку, мы бы зайшлі яшчэ ззаду бы, ударылі бы. Вось так. Так, Алекс Молчанов, YouTube. Гэта ж поле брани. Пакуль не абмацюкаеце аднаго, бойка не адбудзецца. Ну, это справядліва, без гэтага ніяк. Что там за гамбіт Машнінскага адбыўся? Что я пропусціў? А, это про это самое, про змяшчэнне зомбі-арміі. Ну так. Так. 3000 рудзінак нехта там змарнаваў на гэта. Ну, а што рабіць? Так, давайте аднаўляем армейку. Зараз будзем суваць ім. Я думаю, што якраз не лучнікі, дарэчы, можа быць, і няблага. Яны няблага іх карыстаць для падпальвання. Пакуль усе б'юцца, яны бегаюць, усіх падпальваюць. Правильно? Так, лечымся. Паляпшаемся. Ежа мінус 16. Дровы ёсць. Дроў у нас нешта занадта. А можна, Аглік, ты тут? А ці можна пераразмеркаваць тых самых, каб, ну, там прыбраць з дрэва, напрыклад, і пусціць на ежу? Можна так рабіць? Ці гэта так не працуе? Напрыклад, у мяне ежа мінус, а дрэва ў мяне да халеры. Ці можна так зрабіць? Так, а гэта што? Ям, можна ямы капаць. Ямы капаць мы любім. Значит, паспрабуем. Давайте возьмем, можа, всё ж таки один отряд адсюль, не? У адні шчыты я, ой, баюся, што ў один отряд шчытоў не вытрымае. Раліф, вітаю. Яшчэ ешце дрэвы, курва, бобры. Ну і то правда. Я просто у мяне максимум вось гэтыя два атрады было бы вельмі зручна нам узяць з сабой, але калі я возьму іх з сабой, 100% у гэты ж момант на нас нападуць гэтыя не немцы. І што мы будзем з імі рабіць? Разумееце? А нічога. Если я хочу абысці ззаду і вось гэта падпаліць гэтую вежу, пакуль гэтыя будуць біцца, будуць браць на сябе, туды пойдуць лукі і конныя лукі. Палі вежу, белую вежу. Вы ведалі, што белая вежа ўжо больш не это самое, не працуе? Легенда сышла. Арасака. Пайшла полная арасрака, ребята. Пиво пить и фильмы да дарослых здымаць. І так, гэта Ямала ненцы. Ты ўсё правильно пачуў. Менавіта гэта я і хацеў сказаць. Значит, погнали. Лукі і коні. А яны там. А, ім, напэўна, всё равно трэба перайсці, так, ваду. А, дык я туды не змагу прайсці. Так, все толькі цераз базу. Мы не зможам зайсці. Сабе уяўляеце? Так, у нас. О, мы можем зрабіць пастку. Давайте. Давайте мы зробім пастку. Мы можем. Так, не мама. А мы самі можем па ямах па сваіх хадзіць, вось па гэтых, якія мы робім? Давайте сюда станем. Так. А гэта зараз конная паліцыя. Вось, я і хачу зараз. Вежу мы знеслі, то бок гэта я просто зараз буду всех по одному. Андреевщина, где вы тут? У, блядь. Назад, блядь. Вот лучники могли бы вось тут стать и пострелять, дарэчы. Что, оббегли мою эту самую? Офигеть. Ай, Мыслов прибег. Погнали его, вали. Вали говно, я отсижу. Так, стоп, лукары не стрелять. Глядзіце, ды мы яму зараз насуем, этому козлу этому. Удумаў ён нам тут. Могли бы покинуть назву, гэта ж легенда амаль, ну. Ой, вали, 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 вали. Ну, зараз бы 3 гадзіны мы будем бить одного чела просто. Так, мы можем поднять кому-то там уровень. А кому вы дайте наступ? Ну что это такое? Что это за Рэмбо такие, я не могу зразумець. Андрей яму гульню дараваў, а ён так да Андрэю ставіць. Ну, ёсць, карацей, сярод Андрэю нармальны Андрэй. Ну, что это такое? Вы глядзіце, што ён робіць. Адзін. Вось ён, Андрэй гэты, не? А, во ён, напэўна. Ну, мы просто чакаем, пакуль чатыры атрады даб'юць аднаго дзядзьку. Гэта яна ўжо дзень, ужо раніца. Это я называю рэалізм. Не факт, что и я нормальный. О, гэта база. Вось гэта база. Погнали, погнали секача ім даваць усім. Я спадзяюся, ну, калі мы босса завалили, ну, нібы. Мешко, let's go, let's go. Макинг, факакинг. Так, ой, вы бегают, бегают, бегают. Стоп, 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 стоп. Так, ну хотелось бы хоть крыху нейкай тактики. Блять. Ну, я хотел хоть крышечку их расцягнуць лево-право, каб яны хоть крышечку больш окружили ворага, але, ну, атрымалася як атрымалася. Все, завалили, погнали далей. Вось так по аднаму атраду, як бы ёсць нейкая ў гэтым ужо і логіка. Так, адзін атрад трэба абавязкова пусціць адразу да вежы, потому что без этого ничего не будзе. Так, вы бягом, бягом, бягом паліць казарму. Чаму на не? О! О! О, гэта добра. Это паліць вежу. Казармы ёкарные ты выбегли. Ну так, нешта яны нормально отстреливаются. Трэба щиты поднять. Поднять щиты! Все, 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 все. Ну так хай палец. А вы будете биться там, не? Бля, яшчэ намаляваліся. Так, тады ўсё, это тады могуць страляць ужо по гэтым. Казарма ж падпалілася, правильно? Уже будзе гарыць сама. Так, назад. Мне не трэба губляць нармальныя атрады. Наступ! Там ніхто ўзровень атрымаў. Ну, в прынцыпе, вось лукі вось для гэтай мэты так. Ой, бля, цікаем. Так, трэба каму мешка трэба цікаць, таму што, ну, калі я памру зараз, мешка памрэ. Назад! Усе цікаем. Мы типу знеслі, але зараз мы хуценька адновімся і так наваляем ім усім там. Так, тут усе псіхічныя, гэта по фактах. Аргана, вітаю. Не, у мяне справка ёсць ад псіхіятра. Якая? Што ты нармальны ці што ты псіхічны? Это что, для гранта твайго гульнявога трэба была справка ад псіхіятра, што ты нармальны? Якая тактика? Цісне одну кнопку да ўсяго дзялоў. Ты шо, обалдел? Тут у нас усё на тактыцы трымаецца. Куды пабеглі? Андрэеўскі. О, это яны так бягуць, што аж да базы дабягуць? Вот это я называю. Отступали як могли. Ну все, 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 калі вы тут уже, так стойте уже тут такая. Ну, аж до казармы добег, гляди, один. Секунд майонезовый. Так, давайте обновляемся. А, так это только один отряд тут застаўся. І ты аднаўляйся. Мяшок і вось гэты отряд. І трэба далей заказваць. Дык а што у нас каго няма? Шчыты трэба заказваць, атрымліваецца. Лукі ёсць, это і так шчыты. Цікава, што гульня польская, выдавец расійскі 1С. Упершыню такое бачу. Ну вось бачыш упершыню, вось такое можа быць. У псіхіятраў просто так не бяруць спраўкі. Кожны год для працы. Ну это ж ты не у псіхіятра бярэш, ты ж бярэш у этого на Бехтерева это самое даведка про тое, что это самое, ты на уліку не стаіш, напэўна, гэта спраўка. І з Гагарына ці адкуль той, что ты не алкаш. Психдиспансер. Ну, дык там усе бяруць. Это нормально. Гэта нормально. І гэта норма. Даведка, што пакуль не спаліўся. Так. Так, у меня подушка звалілася. Я, як сапраўдны дзед, подкладываю подушечку. А вы думалі, каб мягенько сядзелася? Потому что стульяў кампуктарных няма. Сядзім на звычайных. Не, я бяру псіхіятра, я камісаваны з арміі. А, дык ты нездаровы. Всё, тады нормально. Тады дакладна наш чалавек. Это нормально. Камісаваны па спраўцы. Под сраку что? Геморрой? Не, просто как мягенько было. Комфортненько. Все, пошли. Зараз пойдем наваливать. Валюма. Так, мы можем еще один ж дом побудовать. А якія это мы можем пабудовы рамантаваць? Які ён збіраецца? Так, мяшок тут. Шчыты. Поднять щиты. Так, лучники. Где-нибудь. Станьте уже где-нибудь, что-нибудь корыстное зарабіце. Тут такая уже беспонтовая уже банда это лучников. Кажуць, мужики, YouTube. Кажаш, мужики не працуюць, а яны вось сярод ночы большой дом будаваць. Не, ну сапраўды. Тыпу, стаялі, стаялі 3 тыдні, бакі падпіралі, сцены такія, ну добра, погнали. Можем даже нават кого зарабіць. Тыпу, яшчэ шчытик, шчыты. Ну что там? Где там? Есть все, кто живые? Что, ну тут обновили что-нибудь? Я вам обновлю. Я вам обновлю. Ой, блядь, назад. Бля, улезли. А, цікай, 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 цікай. Збег. Угу. Ну что, яны типу сюды не пойдуць, яны так, типу разумные или что это? А можете стрелять ось у задніх? Не, стральба по своих, все зрозуміло. А, ты же можешь идти. А, не, не идти не можешь. Усім трэба мешок, иди уже бейся ты с кем-нибудь, ты стоишь беспонтовый. Ну, ось кіравання ось не хапае нейкай большай манёўрынасці, не хапае, каб можна было больш неяк ладзіць такія пасткі, каб можна было неяк больш мабільныя былі. Нібы было бы цікавей крышачку. Вот так яны не вось адчуванне, нібы на крышачку драўляненькія. Все, пошли. Ну, я спадзяюся, там уже ўсё, там уже никого няма. Що, зноў стаіць? Во, ёб твою макерну. Поглядзі на іх. Ну-ка, валі гаўнюкоў гэтых. Ты глядзі, што робіцца. Шо у тебя там? Камни з нырок, заикание и отсутствие адаптации до армии. Ну ты уже собрал комбо. Ну, не будуць паміраць ці не, я вас пытаю. Там ж, это вось казарма, напэўна. Яшчэ казарма яшчэ. Не, ну, давай уже хутчэй уже добить. Мяшок, ты он там хоць удзельнічае ў бойцы ці не? О! Ну заваліце вы уже на аднаго гэтага індейца. О, погнали. А, бля, яшчэ гэта багадзельня. Let's go, кажа. Блядь. Дайте пройти, дайте до вежы дойти. Ну. Ну, конечно, такие имбовые, это то, что стреляют, вежи, это. Давайте хутчэй, палі гэтай казармы. Ну все, яна перастае страляць ці не? Ну все. Воин помер. Нам даступныя новыя віды войскаў і пабудоў. Моц нашай арміі расце ну, вельмі хутка. Аказалася, што ў злочыне мы можам наймаць вершнікаў і капейшчыкаў. Ну, а дык што, мы зараз бараніцца будзем ці што это? Карацей, мы ўсіх перамаглі, я думаю. Всё, так что далей? Будем отбиваться теперь? Так, нам трэба на ежу. Давай ежу. А, так это все равно яны пойдуць, так? Тыпу, абірай, не абірай. На ўсе вольныя. Хай робяць, што палічыць патрэбным. Так это ты кажаш, кіруе драўляненька. Ну уже не выдумляй, не выдумляй. Што у вас там адбываецца? Так, союзники немцаў уже тут. Трэба бараніць базу. Сунься, блядь. А, яны там, туды ідуць, на правую базу. Так, давай, давай, давай. Тры атрады вось гэтыя. Туды. І адсюль. Усе туды. Пагналі. Нехта там сказаў: "War, war never changes". Ой, давай уже вершнікаў будем браць. Ну і гэтых давай туды ж таксама. Fire, кажуць. Где там это мои отрады, это мои? А кто Бэтмена додал? Ну, ось додали. Додали. Недавно. Ну, глядзі, що робіцца. Ёпта, стой. О, не-не-не-не-не, ну так нормально меня зараз. Вали! Так, ну тут нам могуць зараз і нашпуняць, так? Не, наўрад ці. Там мяшок один просто б'ецца супраць усіх. Тупо валіць. Бля, глядзіце, якім там шчытом яго дабівае. Ля, ты глядзі. Нейкі вообще Рэмбо. Чисто першая кроў. Everyone! Погнали, погнали, вот гэтых трэба валіць. Так, гэты отряд можно назад. Faster! Harder! Scooter, давай! У нас тут демократия, это по фактах. Пасля перамогі Пакс Гісторії я буду за яго галасаваць. А, за Бэтмена. Ой, ёкарный бабай, там сверху уже. Вот бляха. Погнали. Отряд. У меня нават лукары тут есть. Так, а тых, хто беглі, тых завалілі, карацей, тых, хто вярталіся на базу. У, ёпта. Назад, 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 назад. Тут у нас есть кому навалять. І там атакуюць, глядзі. Капцы з усіх бакоў. З усіх бакоў абклалі, ребята, карацей. О! Ну, а лукары, хай лукары страляюць, я лічу. О. Правильно. Есть пробитие. Зараз у лобовую з імі. Ну, там чисто разборки лучников. Так, можем, дарэчы, пакуль зарабіць, о, капійшчыкаў. А чё вы стоите? Чё вы так не бьете? Что уже фонарели? А, вежы трэба будаваць. Хуценька. Ха-ха, оказывается. Ничего, нормально, нормально, нормально по этот самый подтискаете, я вам скажу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, з гэтымі хай валятся. Там нейкі ўзровень нехта атрымаў. Наступ адразу націскай. Тых бы лучнікаў насамрэч конніцай было бы няблага. Давай мы их и отправим туды. А не, их там до холеры уже нешта. Фига их там. Гэтых біць. Ну, тут я пакуль што не кучай. О! У, ну тут нормальная банда. У, ёптера, урываются. Але, правда, у копейщиков так урываться — это не самая добрая идея. Ну, лукараў мы дзе пачкі. Ай, там яшчэ ідуць і ідуць. Что тут всякое? Что у нас тут есть что-нибудь? И тут ничего нема. Ці зверху вунь ідуць, глядзіце. Так, этих лукароў мы назад вернем. О, брат. На базу напали. Я бачу, напали. Что, это можа апошняе з гэтага боку? Мясныя штурмы пачаліся. Ну, ось один в один. Я там камусьці нешта паляпшаю. Так, назад, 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 назад. По одному вас там хуценька ўсіх адшмандуняць. Назад. І гэта не паспеюць прабрацца. Ля, ну вы тут будете долго. О, так, вялікая банда. Отступить. Галоўнае зарабіць перадыслакацыю. Блядь, о. А мы зараз вось гэтых завалім, пакуль тыя пацягнуць тых. Ой, бля. Што яны мяне нормально расцягнулі. Дык яны там ідуць і ідуць і ідуць. Тут хутчэй за ўсё трэба збіраць і збірацца і на адной базе. Давайте. Куды бегчы? Я думаю, яны пабягуць не сюды. Я націсну бегчы, і яны зараз ламануцца сюды. Ну, давайте гэтак уже. Ну, тут яшчэ ёсць шанец. Ну и где мои отрады? А, они бьются уже, тут такая. Мяшко, мяшочек, иди ты уже кому-нибудь там насувай, ты ж могешь. Не, ну тут мне зараз насоўваюць. Карацей, вось гэтых зараз завалім і цікаем. Аднаўляем хуценька. Можа быць, атрымаецца яшчэ наваляць гэтым англасаксам. Гэта толькі англасаксы маглі так зрабіць. Якую дзед згадаў песню? Ну-ка, давайте. Про скутеры, так, это старая тема, конечно. Дед может только такие песни спевать. Harder, faster, scooter. Ну что вы. А тут у нас казарм нема? Ёсць, нормально. Так, лечимся, лечимся. Не, трэба было аднаўляцца спачатку армейку. Нешта я гаўно месца абраў. Мне здаецца, што трэба вось гэта захапіць, абысці. Так, усе сюды, давайте у круг. Давайте, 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 давайте. Так, вось, цяпер націскаем аднавіцца. Значит, все так. А что мы можем? Что мы можем? Щиты, пики. Яны яшчэ не захапілі. Мы ім зараз навалим. Хуценька. Яны яшчэ будуць. Так, пагналі, не будзем тады тармазіць, пакуль яны не захапілі нашу базу, зараз жа спаліць. Тут якраз. А, так яны там будуць выходзіць. А, ёкарный баба, я думаю, яны знізу будуць. Всё, окей. Тады 100% ляцім назад. А яшчэ была не толькі ў скутары яшчэ Фаста, или Маста. Ці там не Фаста, там Маста, напэўна, была. Маста. Тю-тю. Нікі Роцка Метал. Погнали, погнали, бежим, бежим, пакуль не спалили. А, алга! За нас, за вас! И за Мешко, и за Мешка. Мешка, гаси! Пацаны! Пацаны, давай! Давай, пацаны! Так, можна дом, дарэчы, пабудаваць яшчэ. Давайте рамантуйце всё, что можно. Фу, блядь. Настралялі па шапцы добра. Вымушаны вас пакінуць, прад чакае Мешка, то яшчэ шчур. Стосоткавы шчур. Всё добрае, это самый працы. Каб спина не болела. Так, идолище. Что з идолищем? Этим поганским. Это мы? Здаецца, это мы. Вот это мы усіх перамаглі. Вы глядзіце, якія мы малайцы з вами. А? А? А вы казалі. Ужо я ўжо бачыў уже паніку. А багатыя землі па берагах Одара цікавілі не толькі Мешка. Хутка паляне трапілі ў сферу цікавасці Германіі, вырашыўшы падтрымаць паўночныя плямёны. Пацярпеўшы паразу, Мешка быў вымушаны плаціць даніну германскаму імператару. Князь разумеў, што гэта адзіны спосаб захаваць новую дзяржаву палян і пазбегнуць нападу нямецкіх войск. Мешка разумеў, што даніна падрывае эканоміку палян і з'яўляецца толькі часовым рашэннем праблем маладой дзяржавы, заціснутай паміж вялікімі дзяржавамі. Паляне былі паганцамі, што давала прагрэсіўнаму захаду палітычнае права на іх прасвяшчэнне. Клапоцячыся пра абарону свайго народа, Мешка вырашыў уступіць у перамовы з багемскім князем Балеславам Першым. Па выніках гэтых перамоў Мешка абязаўся адмовіцца ад паганства, узяць дачку Балеслава Дубраўку у абмен на палягчэнне нешта там. Хутка княгіня Дубраўка выправілася знаёміцца са сваім будучым мужам, хюзбандам. У яе свет увайшоў я, сціплы манах, якога даслала царква несці асвету. Але пакуль ішлі перамовы, паўночнікі вырашылі, што гэта добры момант для нападу, аб'яднаўшыся пад сцягамі мяцежнага кагосьці там. Карацей, яны напалі на землі Мешка. Ну, нешта такое. 1,5 гадзіны одну миссию колупали, а ну не выдумляйте, так трэба было. А погнали гулять. Набеги. Я рад, что наши новые земли. Так, люди пабудавалі храмы у славу наших богов. То всё, палим. Глядзіце, вілеты атакуюць, хутчэй бараніцеся. Ой, ёпта. Ну-ка. За Арагорна нехта крыкнуў там, я чуў. Тыгыдык, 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 тык, тык, тыгыдык, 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 тык, тык, тыгыдык, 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 тык, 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 тык. А, это лукары. Хай лукары вон по чэпзікам стреляют. Ой, так яны знеслі адразу, так. Фігулькі на рагулькі. Так. Ой, бля. Мешка, давай, у лобовую. Поднять щиты. Так, это карте паганская гісторыя. Жа ідуць і ідуць, не ж як там да халеры. За агародню, а не Арагорна. За агарод. За гарбузы. Не, ну за гарбузы было бы крыўдна, конечно. Так, погнали, погнали. Будете гнать, вот гэтых трэба валить. Ну-ка. О. Паміралінг пачаўся. Немцы, магчыма, Вілет заключылі з імі перамову, дамову. Што, злева ідуць немцы? Тут паскудныя якія, а? Ты на іх паглядзі. Такое паскудство гэтыя немцы. Ага. Прыбеглі нейкія з палкамі з нейкімі. Ты глядзі на іх. Так, лукары ўсё ж таки трэба дабіць, напэўна, ўсё ж. Так, мяшок, ідзі біся. Ідзі біся. Так, не ідзі біся. Левакі нейкія. Хто, немцы? Немцы дакладна. Что, на меня всех перабілі? Да заваляць уже вы это ці не? Яны працягваюць штурм. Ой, ёпта, назад, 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 назад. Трэба аднавіцца, хто можа аднавіцца. Не паспелі? Так, а што тут увогуле можна рабіць? Мы не можем ничего не рабіць, не обновлять, не это самое. Нормально. Так, назад, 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 назад усе. Все, давайте як-небудзь побліжэй да ратушы. Ну, типа подлячыць, если калі мы не можем аднавіцца. О, блядь, зноў ідуць. Так, шчыта... Было бы неблага шчыты уперад пусціць. Не падабаецца мне гэта. Так, трэба перагрупіравацца і падрыхтавацца да чаго? Нешта абараніць ці наадварот захапіць трэба? Разбурыць базы. А, это базы захопнікаў. Ёкарный бабай. А дзе наша армія? А, ўсё? Это типа что, рассмакталася наша армія? Что это робіцца? А чаму мы нас перакінула? Дзе мы? А чаму мы ў нейкіх кустах? Что адбываецца? Чаму ўсё рэзка змянілася? О, ёпта. А гэта чаму тут, а не там? Што адбылося? Чаму нас перакінула? Яка фігня. Так. А што адбылося? Усе? Наняць усіх для ўсяго. Будаваць хаты. Нейкі ворушняк пачаўся, карацей. Чаму мы ў кустах? Я так і не зразумеў, чаму мы рэзка аказаліся ў кустах. Так, где захоп? Что это зараз типа адновіцца наша? Так, лечимся, лечимся. Усе. Всем лячыцца. Пить зёлкі, прыкладваць трыпутнік. Святыня зноў у нашых руках, і гэта добра. Боская дапамога нам спатрэбіцца. У, это по фактах. Гэта мова фактаў, ребята. Так, аднаўляем. Нам было бы няблага. А, у нас нічога няма. Ні дрэва. Склады. Неяк. А, гэта мне трэба націскаць, каб склады неяк захопліваць. Нешта я уже это пропусціў. Так, цяпер. Давайте, давайте, пополняйте, пополняйте. Я вот з гэтымі складамі не зразумеў. Вось это что такое? Склады, што мне з імі рабіць? Ну, я націскаю на склад, і што? Это мы просто адтуль нешта бярэм? Я нешта не разумею. Там написано, ну, там написано, я не разумею, что написано. Гэта месца, уразлівае месца вёскі. Захапіўшы яго, вы атрымаеце кантроль над усім пасяленнем. І што гэта? В сэнсе, ну, а дзе гэты склад? А што гэты склад робіць? Што пераходзіш да адпаведнай вёскі. Сказаць, што мне нешта зразумела, мне не зразумела. Ну, хрен з ім. Так, добра, давайте хаты, что? Хаты давайте будуйте, потому что у нас и так перенасычено насельніцтва. Погнали, что-нибудь захопим или ці, я не ведаю, спалим что-нибудь кому-нибудь. Мы что для того, каб паліць у першую чаргу? Ну, звонарня есть, можно звонарню спалить. Погнали. Погнали, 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 погнали. Я. Просто чаму бы не? О, ідуць. Андрэўшчына. Так, пакуль мы званарню палілі, яны вунь ідуць, атакуюць. Глядзіце на іх. Стаять. Так, вы адтуль страляць. Мне здаецца, што гэтыя копейщики — это не супер классно для барацьбы на іх пасылаць нашу эту самую конніцу. Ну што не зразумела? Абіраеш вёску, дзе здабываюцца рэсурсы. Мы Башан Тумбай, что бы гэта не значило. А як у нас расце насельніцтва, каб я ведаў? Вы думаете, я разбираюся? Конніцу на копейщику не трэба было, это я ведаю. Але ўжо як атрымалася, так атрымалася, конечно. Атрымалася гаўняна. А што мы выбеглі з брамы, а гэтыя уже тут стаяць. Я уже не было. А это яны нам вёску спалілі, глядзі. Ай-яй-яй-яй. Давайте спачатку, тут трэба загружаць. Нейкае гаўно адбылося. Час гульні 3 гадзіны, это, напэўна, гэта. Ну-ка давай. У, ёпта. Вось, ён паказвае базы. Мы стаім, наша армія стаіць у цэнтры вёскі. Націскаем прабел і мы зноў чамусьці гэтыя тут, а гэтыя бягуць туды. Куды бегаюць? Стаять! Блядь! Мы ну все разбегліся. Карацей, это нейкі глюкометр адбыўся. Нічого. Давайте хутенько, хутенько гэтых заваліць трэба. Гэтых трэба неяк вярнуць, было бы няблага. Мы просто тыпу вярнуліся, нібы збеглі. Ну, трэба гэтых хуценька заваліць. Так, перки абірай на транах. Зараз будем глядзець. Ой, бля. Так, окей. А что это? Тревога. А, всех этих самых селян можно поднять. Так, усіх нанять на ўсё. Так, у центр, у центр, у центр. Обновляемся. Что мне здавалася, у нас неяк паболей. А, гэтых яшчэ вярнуць трэба. Dancing Лаша Тумбай. Была такая песня, памятаю. Бошан Тумай, песня Цоя. Ага. У вас там, карацей, нейкі музычны уже брейн-рынг пайшоў. Ужо памёр? Цой ужо памёр? Обалдеть. Так, вы лечитесь. Over here, кажа. Ну-ка, а вы обновляетесь. Лузер, скажа. Так, ну, здаецца, ўсё. Значит, армія тут, нам трэба было бы няблага нешта аднавіць. Напрыклад, хаця бы одну хібару. Можна, пакуль яны ідуць, мы яшчэ раз паспрабуем. Я ўжо тут нават захаваюся. Это стралкі. Гэта простыя. А засяроджваецца, каб лепш змагацца. Абарона пры стральбе. У, як люце. Так, забягаем, палім. Так это званарня, так она, напэўна, і выклікае тых чэбзікаў. Так, яна, напэўна, і выклікае. А, яны зараз сюды і зойдуць. Так, назад. Все, назад. Так, шчыты. Абарона. Где там копийщики эти? Где яны? А, яны бегать пошли. Блять. Оборона. Ха-ха-ха. Выбегаем. Давайте паспрабуем. А, там же копейщики з'явіліся. Як яны, пра што яны прайшлі? Скрозь сцяну? Фіга яны могуць. Так, все сюды. Усе сюды, Галя, девочки, усе сюды. Карацей, галоўнае трымаць, я же ўбачыў, галоўнае коней трымаць як мага далей ад гэтых ад капейшчыкаў. Вот з гэтым, напрыклад, можна паспрабаваць зараз. Гуд, яны больше не змогуць маліцца сваім, вось можна па шчытам даць. Можна даць па шчытам? Нормально? Нормально. Я просто гляджу, хто тут нам можа нашкодзіць. Ідзе захоп. Ну-ка, стань там, зрабі выгляд, што мы захопліваем гэту вёску. Што тут адбываецца? Тут нас атакуюць! На якім основанні? Так. Доўга это будзе захоплівацца? А, ад колькасці. А, залежыць ад колькасці. Ну-ка, давайте ўсе туды. Так будзе хутчэй. А я казаў, якія цудоўныя 60 FPS. Ой, вот ты піши часцей про такое насамрэч. То что такое-то? Усіх туды. Што вось гэта робіцца? Типа под атакай? У, ёпта. Ву, як яны збілі іх. Ой, такое мне падабаецца. Блять. Пять атрадаў. І ніводны атрад нельга адцягнуць. О. Вывесці эту конніцу гэту адтуль. Ну, місія дык місія, з усіх бакоў ужо ціснуць. Так, назад на базу. Добейте уже этих козлов. О! Ну, глядзіце, што робіцца. Ой, ёпты, глядзіце, як знеслі. Вообще нешта яны тут азвярэлі ўсе. Ну-ка. Ну, конечно, не найлепшы варыянт. Так, напэўна, гэтых трэба адцягваць. Так, давайте, а то яны зараз мяне тут это самое. Так, бяжыць, бяжыць, блядь, і вы бяжыце. А куды яны пабег? А, яны ўніз пабягуць зараз. Праз усю эту самую. Так, Мешка, ідзе. На махмур там кому-нибудь, махмурку. Ну, иди сюда. Ада-бара-барда! Шчыты ўжо бягу. А, яны са шчытамі паднятымі, так яны і ледзь сунуцца. Давай у бок. Ну, так недалеко отбег. Карацей, і есть подозрение, что яны адбягаюць у залежнасці ад пашкоджання. Тыпу, чым больше паранены атрад, тым далей ён уцякае. Ну, в принципе, лагічна. Можна у сраку ім торкнуць. Ну-ка, паспрабуйце. Блять, ці ты яшчэ там хто намаляваўся. Гэты атрад, ну-ка. Два коннікі. Гомосеком этим, давай их, души их. О, вообще хорошо. Ля, классно. Ну, вершники, конечно, классно душаць розных там вот этих лукараў, вот эту всю лохаўскую тусовку. Ву, ёпта. Давайте обновляем. Ну-ка. Так, это было бы неблага. Ну, нанять усіх. Давайте там здобывайте все, что можете. Нешта на міні-карты. Такую ўсё нешта мільгала, мільгала. Ну, это ж мае базы, так. Эти базы можно, типа, что, захапіць. Ну. Всё, окей. Лечимся. Это была наша, была, здаецца, але яе что, перахапілі? Блядь, откуда яны усе бяруцца? Дзе мне для вас усіх узяць этих самых оборону? Что это, чаму не лечится? Ну, пошли захопім что-нибудь. Тапчур. Захапіць было бы неблага. І що тут? Ідзе захоп? Просто захапіць трэба. А, ну так такое мы любім. І знізу вунь яшчэ чырвонае трэба было бы няблага спаліць. О! Усё здабываць. Классно. Блять, яны зноў там. Всё, теперь назад вяртаемся, бежим. А від гульні выбываюць, нават калі іх закідвалі напярэдадні. Так, што пра што? Ну не, чып КРПР не знікне. Яна ў адзін дзень у гульні, якая толькі з'явілася, у яе адзін дзень гэты імунітэт. Так што нормально ўсё. Вёска згублена, это я зараз дам згублена. Ну-ка, ребята. А, там же таксама дырка есть. Ой, вот дырку, давайте их, давай, туши, козло. На базу напали. Да где тут только на базу не напали? Ну, зноў трэба захопліваць. У, блядь, глядзіце. Стоп, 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 стоп. А там луки, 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 луки. Так, один отряд трэба коннікаў по луках. Зараз мы ім у фланг, у сарагле іх зараз знясе. Бля, як у GTA заляцеў на машыне у натоўп. Моцна. Ідзе захоп, зараз захопім. Карацей, тут як бы логіка такая ў гэтай місіі, што трэба бясконца усіх то самае адбіваць, захопліваць і намагацца хоць неяк паспяваць аднаўляцца. Так што іншых варыянтаў тут як бы небагата. Капцюр, кажа, купіў сабе. Каптур. Як гэта вёска згублена? А за такое сесці можна. А дзеду лишь бы. Это не я ў гэтай сцяне зрабіў гэтую адтуліну. Разумееце? Так, ну что, погнали, что-нибудь трэба захапіць, я думаю, было бы неблага. Давайте вось. А это як захопліваецца, ну ці яно? Сюды, напэўна, просто трэба прыслаць. Так, погнали. Души их. О, нормас. Такой мы положаем. Давайте, давайте, ребятки мои. Солоденькие, часу няма. Няма часу на павольныя танцы. Гаси. Звонарню гаси, все гаси. Давай, забягай, ребята. Унутр. Каб хутчэй атакавалася. Бягуць уже, бягуць уже. Так, шчыты? Не, трэба, можна конніку, это ж шчытаносцы. Дзе там хто яшчэ страляе? Блядскі гэты. Дзе там яшчэ ў мяне коні? Ёсць яшчэ коні засталіся? Во. Ну-ка вы іх. О, огонь. Так і адчуваў, што недзе нейкі это сам подвох. Лайно гэта ўсё, давай скам машину. Ха-ха! Хутарскія некая піетэту да вёсак не маюць. А, ну что? Погуляли. Завтра, не, завтра, напэўна, не, паслязаўтра, значыць, ведь Witchfire будзе у нас з вами. Что у нас сегодня? Скам машина. Там хоть голосовал хоть кто-нибудь? Я зараз пагляжу. Не дай боже. Там будзе скам машин. Я голосовал. За там будзе скам машина з аднаго тутэйшага. Ну, і все. І вось вам усе і будзе. А, ну окей, але ж, ну, як. Так, а дзе яно ў мяне? Дык не, Борис Геннадьевич, калі ласка, галасаваў. Вячеславович, 250. У Накакі галасы. Інтрыга будзе паміж двумя тутэйшымі. Давайте-ка, значит, Акакі адбірае у чаго? У Пакс Гісторыя, чыста са шкоднасці. Так, хейспінер. Вы пакуль давайте. Я пакуль галасуйце, пакуль галасуй. Так, это старые. Я все удаляю. Ось. Все. Так. Ну все, давайте конец голосования. Больше давайте 15. До 15 лічу і потым отключаю, да. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, отключаем. Стример-бот. Машнінскі напаскудзіў. Машнінскі чыста напаскудзіў, забраў зомбі армію. Что я могу сказать? Люди вы, люди. Так, зомби армии. Минус. Ну и давайте глядеть, что там, кого мы будем додавать. Значит, у мяне апошні паладзін 5000. На что? Паладзін, на что ты отдал 5000? На Пакс История? А, ну окей. Все. Усе. Зараз я буду яшчэ тады не так, так, ось так. Пасля вот перад Вячаславычам додаем скам машину. Ой. Скам машина. Так, скам машина. Цяпер трэба дадаць усіх, хто там на чыкі-пікаўся. Машніцкая, дадай, зараз дадам. Даже вот здесь трэба паглядзець усіх, хто там сёння, што така. Адабраць галасы у нас же залічваецца, правильно? Яно ж трапляе. Так, трапляе. Угу. Так, значит, одну Машніцкую трэба дадаць. 3К. Зараз, калі зноў пераможа, во уже будзе гундосіць усе. Так, усё, всіх дадаў. Усяго 13 інпутаў, значит, што два разы. Ішоў 15 стрым вывучэння планяром скам машыны. А как я можешь не добавлять? Ён там ужо. Ха-ха-ха, ён аўтаматычна туды быў занесены. Все, здаецца, все нормально. Давайте будем крутить. Так, першае. Тутэйшым 500. Ось ён хацеў, Хайден пут. Ось ён хацеў, ён атрымаў. Казаў, што вось ему reject, мы вернем ему. І другое. Так трэба з поля цудаў мелодыю. О! Моя любимая скам-машина. Все. Так что вось і жартавалі, жартавалі, атрымаў толькі тутэйшы. Завтра не гуляем, завтра хутчэй за ўсё не гуляем. Я не памятаю, что там у маёй жонкі на сераду, я, здаецца, усе там цэлы дзень нейкія ўсё інтэрнэты трэба ёй, яна будзе працаваць, так что хутчэй за ўсё ў чацвер. А, які радасны, что скам машина спрацавала. Паскудны стрымер гэты. Ну што, сябры, дзякуй усім вялікі за тое, што завіталі на стрым. Дзякуй усім тым, хто галасаваў, хто пісаў у чацік. Дзякуй вялікі спонсорам на Patreon за вашу падтрымку. Дзякуючы ёй гэта ўсё і магчыма. Таксама, што зараз я хуценька гляджу, што там па рэйдах, правильно, хто там гуляе? Там, напэўна, багема што-небудзь гуляе. Незнарок, Тодзі і Аптайм. Аптайм. Хочу сказать Аптайм. Just Chatting. Радыё. Давайте зойдзем да Тоддзі. Тоддзі гуляе у Path of Exile, так что думаю, гэта там нейкія дропсы, так что вам можа быць цікава. Так что заляцім. А, дык там палова сектараў тутэйшы. Плуняр спачатку злуецца, што мы не галасуем, потым радуецца, што нам родзінак не дало. Я вельмі своеасаблівы. Хтосьці павінен на хутары працаваць. Это по фактах. Пойду зараз частку фронтона аддзіраць далей, каб жонка могла вечар пафарбаваць. Все, тады давайте рэдзімся да Тоддзі, ён там ганяе пое, каму цікава гэтыя вашыя пое, можете паглядзець. Ён ужо гуляе амаль 3 гадзіны, так што невядома, калі можа быць, і хутка і скончыць. Все, усім вялікі дзякуй, прыходзьце ў чацвер 14:00, будем гуляць у Вічфая, не гуляў ні разу, будем глядзець, што за яна, ранні доступ, але кажуць, бімба бомба амба бомба. Так што ўсё, усіх буду чакаць. Усё. Да пабачэння. У Эракі няма гульні гэтай. У нас же.